Якая цікавая рэч. На Новый год. Боже! Яшчэ з гэтай. Вельмі цікавы праход. Дамаўся. Давление понижено. Гэты чырвоны будынак зараз будзем глядзець. Прывітанне, сябры. Сёння мы патрапілі ў Гомель. Так, зімовы Гомель. Глядзім, што тут ёсць, чаго няма. Адзін з тых райцэнтраў, облцэнтраў, у якіх я яшчэ не быў. Так, Артём, ты ніколі тут не быў? Ніколі не быў у Гомелі. Ну, Яшчэ паглядзім, што ды як у горадзе над Сужам. Ага, мы з тобой вырашылі, што ў нас будзе две частачкі, так? Што ў гэтай частцы мы толькі па гораду Да. гуляем, У гэтай ходзім па частцы не парку. будзе знутры гэтага палацу. Так. І дарожныя умовы не вельмі добрыя. І зімовы дзень не вельмі кароткі. А палац застанецца на іншы раз. А цяпер давайце вернемся ў самы пачатак гэтага дня, бо выезд з Мінска ў нас быў каля 6 раніцы. Студзень сёлета выдаўся жорсткі, такі халодны, цёмны, сапраўдны. І менавіта ў тую ноч і раніцу 28 студня нечакана пайшоў снег. Яго наваліла столькі, што перад дарогай давялося чысціць не толькі машыну, але і паркоўку каля дома. Пад Мінскам траса была зусім не падрыхтаваная, слізкая, цёмна, месцамі нават не прыбраная, кальцавая яшчэ больш-менш, а далей цяжкая дарога, дзе едзеш і вельмі спадзяешся, што вось-вось стане лягчэй. Давление понижено. Корректирую давление. І гэтае чаканне апраўдалася толькі пасля Рагачоўскага раёна. Чым бліжэй мы пад'язджалі да Гомеля, тым чысцейшай станавілася Давление траса. скорректировано. У нейкі момант Артём прапанаваў зрабіць прыпынак, крыху адпачыць ад дарогі і заадно падкачаць шыны дзеля большай бяспекі. Давление понижено. Корректирую давление. І вось мы нарэшце пад'язджаем да Гомеля. Горад ужо развітаўся з навагоднім настроем, дзесьці ёлкі прыбіралі, а дзесьці ў кавярнях яшчэ гарэлі агеньчыкі. Але зіма нагадвала пра сябе па-свойму. Слізкія тратуары, непрыбраныя дарожкі, рухацца па горадзе было няпроста. Пры гэтым Гомель здзіваваў архітэктурай. Вельмі шмат трохпавярховых будынкаў, якія прыгожа кантрастуюць з сучаснай гарадской забудовай. Горад атрымаўся шматслойны. На нашым шляху мы бачылі адзін з самых знакавых навучальных будынкаў Гомеля – Беларускі дзяржаўны універсітэт транспарту. Гісторыя гэтай установы пачынаецца яшчэ ў канцы 19 стагоддзя. Першыя навучальныя корпусы з'явіліся тут у 1899 годзе, у перыяд актыўнага развіцця чыгуначнай сеткі на тэрыторыі Беларусі. Па дарозе мне трапіўся вось такі водгук пра універсітэт, скарга на кошты. Хаця, шчыра кажучы, у Гомелі мы з Артёмам таксама паспелі пакаштаваць пірожнае картопля, але пра гэта крыху пазней. Крыху далей манумент героям-камсамольцам. Вельмі важнае сімвалічнае месца, але ў той дзень ён быў увесь у лёдзе, непрыбраны, слізкі. Ад гэтага станавілася крыху балюча, бо такія месцы заслугоўваюць большай увагі, асабліва зімой. Як вам рысь у снезе? Разумеючы, што ў такую пару доўгія пешыя прагулкі хутка стамляюць, мы вырашылі працягнуць адну з нашых традыцый і ў кожным горадзе, куды мы прыязджаем, мы абавязкова ходзім у кнігарні. У Гомелі гэта атрымалася асабліва сімвалічна. Дзве кнігарні, проста адна насупраць адной.
Па-першае, пашлі ў глобус. Гістарычны будынак, шыльда пра культурную каштоўнасць. Але нічога цікавага ўнутры не было. Таму мы пакажам вам іншае, белкнігу. Вось там было што паглядзець. Звычайна мы прывозім з падарожжаў нешта невялікае, тыпаграфічнае, як памяць пра горад. На пачатак 26-го года гэта мог быць і календар, але ж усё ж такі вырашылі ўзяць паштоўкі. Але перш за ўсё падышлі да аддзела беларускага краязнаўства. Мы заўсёды глядзім не толькі мастацкую літаратуру. Асаблівую ўвагу прыцягнула дзіцячая і падлеткавая кніга. Пра гістарычных асоб, найперш пра сярэднявечча. Тут і Даўмонт, і Рахнеда, Ільшанскія. Трэба сказаць, што па змесце гэтай кнігі вельмі насычаны, інфармацыя даволі глыбокая, значна шырэйшая, чым тая, якую мы калісьці атрымлівалі ў школе. І гэта, шчыра кажучы, радуе. Асабліва мяне зацікавіла кніга пра Рахнеду, магчыма таму, што зусім нядаўна я прачытала 3 жыцці княгіні Рахнеды. І тэма мне была вельмі блізкая. Кніга багата ілюстраваная, карціны, выявы, гістарычныя рэканструкцыі. І амаль усё падпісана, калі вядомы аўтар ці крыніца. Але паралельна сустракаюцца і выявы, відавочна згенераваныя штучным інтэлектам. І вось тут у мяне ўзнікла пытанне. Нідзе не пазначана, што гэта менавіта генерацыя, а не гістарычнае адлюстраванне ці праца нейкага канкрэтнага мастака. Для дарослага гэта, магчыма, відавочна, але і дзеці ж успрымаюць выявы літаральна. Яны і так часта пытаюцца, ці сапраўды раней усё было чорна-белае, а тут каляровы партрэт без тлумачэнняў, без пазнакі, што гэта візуальная інтэрпрэтацыя. Прытым, што сам тэкст у кнігах вельмі якасны і інфарматыўны, хацелася б бачыць і такую празрыстасць у працы з выявамі. Яшчэ адна кніга, якая мяне зачапіла, родныя сляды. Магчыма, з-за нашых падарожжаў, з-за ўнутранай сугучнасці з назвай. Але здзівіла іншае. Цана на ёй была яшчэ ў старых грошах. 136 000 рублёў. Кніга 2015 года, яна дагэтуль чакае свайго чытача. Далей мы зазірнулі ў аддзелу будаўніцтва і рамёстваў. Там было нямала кніг пра традыцыйныя беларускія тэхнікі і ў тым ліку на беларускай мове. Асобна мяне ўразіла кніга пра беларускую выцінанку. Вельмі якаснае выданне з гістарычнымі даведкамі і добрай падачай. У выніку мы ўсё ж такі абмежаваліся паштоўкамі, невялікімі, але памятнымі. Вось такія адкрытачкі набылі. Насупраць кнігарні, здымаючы прыгожы гістарычны будынак, я заўважыла шыльду крама хендмейду і вырашыла туды зайсці. Там увагу адразу прыцягнулі вырабы з выявай рысі. І гэта не выпадкова. Рысь – афіцыйны сімвал Гомеля. Яна прысутнічае на гарадскім гербе як знак сілы, незалежнасці і сувязі з прыродай Палесся, дзе гэтая жывёла здаўна сустракалася. Канешне, не абышлося і без грыбкоў. У нашай лясной кемпінгавай тэме гэта ўжо амаль абавязковы сімвал. А вось тут грыбы былі з уласным, крыху шыпастым бачаннем. Далей мы шукалі месца, дзе можна перакусіць. У Гомелі вельмі шмат кавярняў, кандытарак, эклерных, і амаль усюды чытаецца фраза «сняданкі ўвесь дзень». Падобна, што сваімі сняданкамі горад сапраўды ганарыцца. Пасля перапынку мы рушылі далей, мінуючы гомельскі гарадскі маладзёжны тэатр.
сучасную культурную пляцоўку горада і здымаючы па дарозе будынкі, якія прыцягваюць позірк. Здалёк мы ўбачылі музей гісторыі друку і фатаграфіі. Унікальная прастора прысвечана развіццю друку, фатаграфіі і візуальнай культуры горада. А далей наш шлях ляжаў да даходнага дома купца Лейбы Маянца. Гэта адзін з вядомых будынкаў Гомеля. Вось гэты чырвоны будынак зараз будзем глядзець. Там вельмі цікавы пераход. Зараз пабачым. Адразу ва ўсі бакі. Цуда нейкая. Я тут скаржусь, што дрэнныя пераходы, бо іх няма. І трэба хадзіць па квадратыку, а тут вось па дыяганалі. А на які светафор глядзець тады? Адразу ўсе зялёныя. Усе? Каб па дыяганалі пайсці, трэба Усе ўсе зялёныя? зялёныя адразу. Ну што, Дарозе ідзём? Артём звярнуў маю ўвагу на незвычайны дыяганальны пешаходны пераход. Ён тут Чаму я на гары зялёнай? вельмі цікавы пераход. Зламаўся. Як у ЗША. У Токіо таксама. Цікава, што менавіта наш святлафор у Адразу той ва ўсе момант не бакі. працаваў. Але суседнія зялёныя сігналы выратавалі сітуацыю. Гэты будынак, які нагадвае пра купецкую гісторыю горада і часы, калі гандаль фарміравалі выгляд горада. Гэты дом быў узведзены як даходны, гэта значыць, што ён ад пачатку праектаваўся для здачы памяшканняў у арэнду. Таму у будынка некалькі ўваходаў, разлічаных на розныя крамы, канторы, жылыя кватэры. Менавіта такая функцыянальнасць і дапамагла дому захавацца. Ён увесь час выкарыстоўваўся, не пуставаў, не губляў свайго значэння для горада. На першым павеце дома працавалі вінная крама самого Маянца, аптэка і натарыяльная кантора. А вышэй размяшчаліся даходныя кватэры, якія здаваліся ў арэнду, прыносілі стабільны прыбытак. А бачыш чырвоны, тут чырвона-чырвоны, а там такі трошечки руды, Чырвона-памяранчавы ну нешта і такое. жоўта-памяранчавы. Мы з Артёмам звярнулі ўвагу на розны чырвоны колер гэтага будынку і знайшлі тлумачэнне таго, што падчас эксплуатацыі і рэстаўрацыі розныя часткі маглі фарбавацца або чысціцца з выкарыстаннем розных матэрыялаў. І менавіта гэта стварыла неаднароднасць адценняў, якую бачылі сёння мы. Пойдем поглядим, мо чорноморські вафлі будуть. Асцярожна, слізкая падлога. Пагрэцца мы зайшлі ў краму «Спартак». Артём вялікі прыхільнік цёмнага шакаладу, таму настрой у яго быў выдатны. Там былі і бесцукровыя прысмакі, і сучасныя батончыкі, і вельмі прыгожае афармленне залы. Ад пернікаў да шакаладных фігурак. А ось що за люстри? Я так не бачила місце. Или ці бачила? Такі бачила, ось такое нешта. Без цукру. 83 копейки.
Вілі Вонка якраз Ось такі. подаруночок для матулі. Ну, Новий год уже пройшов, ось я на розпродажі. Кілограм, 3 кілограма, 2,5. Ну что, у тебя там Приємної вага. солодкости? Да. А Почастунки? без цукру, почастунки добрі. Темний шоколад. Ну, добре, вельми. Добре, що жив, добре, що жив. З гасцінцамі з Спартака мы рушылі далей. Не абышлі помнік Кірылу Турускаму, адзін з самых вядомых у горадзе, але зімой ён быў амаль цалкам у снезе, і я нават не адразу яго пазнала. Большасць гідаў усё ж такі разлічана на летні зялёны Гомель. А яшчэ ведаеш, на каго з зорных войнаў? Белые, што... клон, нібыта клон. Аблічча І ў клона гэтым, такое. напэўна, ёсць наша з вамі маленькая унікальнасць убачыць горад зімовым і стварыць свае ўласныя асацыяцыі. За скрыжаваннем у бок плошчы Леніна пачынаецца паркавы ансамбль. Мы зайшлі толькі ў прыродную яго частку, вельмі хацелася паказаць Артёму СОЖ. Часу заставалася няшмат, ужо было каля 4 гадзін дня. Усяго 2 гадзіны святла нам заставалася, але пашанцавала. Гэта быў адзін з нямногіх дзён студняў, калі тэмпература была каля нуля. На наступны дзень абяцалі ўжо мінус 15, а цяпер мы наогуле рыхтуемся да мінус 25-30. Таму гэтая прагулка стала сапраўдным падарункам для нас. Якая цікавая рэч. Лакомства для белачак. Што гэта? Кедровая? Кедровыя з шалупкамі, а гэта фундук шалупачкамі. Мабыць, фундук лепей любяць тут. Крыху засталося. Машина карткой. Ого. А магчыма, белачкі у каго-нибудь карточку так ещ? Да. Нам вельмі спадабаецца фундук, калі ласка, лесны, лесны. Для тебе. І кявал. Адчувае нешта? У парку было шмат птушак. Мы падкармілі іх сушонымі яблыкамі, грэцкімі арэхамі і фундуком. Сініцы падляталі зусім блізка. Да мяне нават прывабілась варона. Ну і дзяцел спусціўся паглядзець, што тут адбываецца. Бывали на мосту, мост хрусткий нейкі. Ну, Незвичайно. зроблен з палок. З палок, так. Але палок було не шмат. Вітаю. Артем, я надо тебе. Давай яблуки. Боже, гэта што? Павяліцель сярычак. О, пока проспала, ўсё мукнули.
Ну, сябровачка, не пужайся. Бяры. Да, яшчэ адна позаду. Ну, гэта хітра. Цікавыя тушанятачкі. Во. Ой, гэта сінічка, якая больш рэдкая. Гэта больш галодныя. Ты просто. Ну чаго? Магчыма, не могуць узяць? Вялікія? Ну што? Можа, не цікава. Прыгажусь якая. Ой! Хто гэта? До мяне звяртаецца. Будзеш? Я вось сюды пакладу, а ты вырашай. Будзеш ты такое есці? У мяне, ведаеш, яшчэ вось арэшак ёсць. Будзеш? Трымай, я зараз кладу сюды. О! Ага, разумею. Арэшкаў на ўсіх не хопіць, ведаеце? А што ты яшчэ хочаш? У тебе клюв один. Як ты? О, съел? Побачив? Ну, Проглянув. І що? Ну все, до побачення. обкружають. Мені страшно. Ось палку одламує, щоб забрати усі яблуки. Видиш, здається, яблуки не цікавять їх. Ну так, не вельми. Ну что атрымалася? Некалькі таких звеньяў. Але ж акружаюць тут. Так, ну, 2 или 3. І смецце усялякае да грэцкіх арэхаў. О, ён яшчэ з гэтай. Новае? Нове. А, ты ему... Гэта што было? Ну, так. Трошки нешта ўсё запуталася. Вось Артёма распавядае, што прачытала пра гэтую вежу і пра гэты зімовы сад, што раней гэта быў свекольны цукровы завод, але потым
гэта прадпрыемства вы вынеслі за горад і што рабіць з гэтых будынкаў засталося вось тут. Зрабілі назіральную такую башню, а у гэтым асноўным будынку зрабілі зімовы сад. Ты нейкую аб'яву там змясціў? Глыбок. Што ты там напісаў? Не пабачым адсюль. Не бачна. Нешта пра тое, што цябе патрэбна карміць. Голову не кормить. Кого? Голову кормить. Карміць і вельмі добра, так? Усім абавязкова. Кормить птушек і вавёрак. Так. Вось якую ён прыклеіў аб'явочку. Такое ці ты будзеш? І не. Ну, мне самой страшно. А тут кедровых... Ой! Не ведаю, як вам размясціць. Ой, вось там птушка. Пригожа. Дятел. Дзе? Вот гэта З вот... другого боку дрэва. Вось то, што я бачыла, прылецела, але я не бачыла, хто. Вон. Ой! Такий прихожунчик. Давай отойдем подалей. Но ён зацікавіцца нашими яблыкамі. Слизко. Ага. Ну, иди. Вонь. Нешта за дрэвам хаваецца. А, паляцеў. Аглядзеў і пайшоў па сваім справам. Я чую, яшчэ аднаго недзе тут. Ага, я таксама чую. Вось тут цябе зацікавіць. І арэхі, і яблыкі, фундук грэцкі. Грэцкія. Во. Так. Ой. Чакай? Не. Ну, пачакай, я Ужо не наладзіла яшчэ. Ну, вось так. Ніколі не была ў такіх альтаначках, бо заўсёды яна занята людзямі, фотасесіямі нейкімі. А вось Таго ж нікога няма сёння. у горадзе над Сожам, у альтанке, Да. і ўсё такое белае, ўсё навакол, ўсё белае. Вось і рычка. Ага.
З альтанкі мы паглядзелі на Сош і пачалі збірацца ў дарогу. Але перад гэтым зайшлі пагрэцца і павячэраць у рэстаран беларускай кухні «Спадчына». І во яшчэ нейкі хітры, да? Пешаходнік. Каб у нас быў час яшчэ пачытаць, што і як. Мужчина ўжо пачытаў і нічога не понял. Я так і пабачыла. Приймаю. Дзякуй. Атмасфера, музыка, дэталі інтэр'еру – усё вельмі гарманічна, і гэта ўсё завяршала зімовы цудоўны дзень у Гомелі. Зрабілі свае справы, якія патрэбна было зрабіць. І паглядзелі на горад. Дзякуй вялікі, што вы паглядзелі гэты выпуск. На гэтым усё. Падпісвайцеся на нас, калі ласачка, калі вам цікавы нашыя вандроўкі. Таксама мы вырашылі, што ў Гомель мы едзем. Мы пра гэта ўжо казалі, але вось яшчэ ёсць што паглядзець у гэтым горадзе і надеемся на новую сустрэч. Сустрэнемся ў Гомелі праз нейкі час. Пасля вячэры нас чакала дарога назад, доўгая, зімовая, няпростая. Але ўсе яе цяжкасці цалкам перакрылі эмоцыі ўражання ад Гомеля. Гэты горад застаўся ў памяці спакойным, шматслойным, з гісторыяй, з архітэктурай. Дзякуй, што былі з намі ў гэтым падарожжы, паглядзелі выпуск да канца. Напішыце ў каментарах, што яшчэ варта ўбачыць у Гомелі, куды абавязкова трэба зайсці і на што звярнуць увагу. Да сустрэчы ў наступных выпусках.